І кожны верш мой новы, новая царква, дзе я малюся, і дзе сам я чую Бога. І вінаваты я, калі ўзрасла трава, і ўтравела да святынь дарога. З даўніх часоў храм – арганічная частка беларускіх краявідаў. Мудрая гармонія з прыродай надае яму незвычайную, таямнічую прыгажосць. Вытанчаныя лікі святых на абразах, полымя свечак, водар ладану, дзівосны харавы спеў, урачыстая малітва, асаблівая атмасфера набожнасці. У прасторы праваслаўнага храма чалавек адчувае недасягальную Божую сілу. Царква Пакрова Прасвятой Багародзіцы у вёсцы Міхневічы Смаргонскага раёна была ўзведзена ў 1866 годзе на ўсходняй ускраіне вёскі. У памяці людзей захоўваюцца яскравыя моманты святаў, вянчанняў, хрэсьбінаў, усяго, што так блізка сэрцу кожнага чалавека, пра што, напэўна, памятаюць сівыя царкоўныя сцены. З архіўных матэрыялаў вядома, што царква пабудавана за кошт казны ў 1866 годзе і асвечана 8 ліпеня 1871 года. Прастол быў асвечаны ў гонар Пакрова Прасвятой Багародзіцы. У храме меліся 2 медныя званы вагой 192 і 48 кілаграмаў, якія захаваліся і сёння. У вёсках Алянец і Ардзяя існавалі царкоўныя школы граматы. У Залессі, на зямлі святара, з 1871 года існавала міністэрскае зарудзіцкае народнае вучылішча. Больш як 150 гадоў голас старажытных званоў на Міхневіцкай царкве склікае праваслаўных людзей на набажэнства. Храм – помнік архітэктуры рэтраспектыўна-рускага стылю. У 2016 годзе ён быў уключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Царква ўяўляе сабой будынак падоўжана-восевай кампазіцыі з трох'яруснай шатровай званіцай, кубападобнай малітоўнай залай і паўкруглай апсідай. Над чатырохсхільным дахам асноўнага аб'ёма цыбулепадобная галоўка на 8-гранным барабане. Над званіцай макаўка. На фоне паліхромнага путавага мура сцен вылучаюцца атынкаваныя элементы архітэктурнага дэкору, вуглавыя лапаткі, фрызы, ліштвы арачных аконных праёмаў, какошнік, карнізы. Над уваходам у малітоўную залу размешчаны хоры. Мастацка-дэкаратыўным акцэнтам інтэр'ера з'яўляецца разны іканастас. У царкве адзін прастол, асвечаны ў гонар Пакрова Прасвятой Багародзіцы. Гэта адно з найвялікшых святаў у праваслаўным календары, у аснове якога ляжыць паданне пра з'яўленне Маці Божай у Влахернскім храме Канстанцінопаля ў 910 годзе. Нерухомы дзень святкавання 14 кастрычніка паводле новага стылю. Царква перажыла 2 вайны. Падчас Першай сусветнай тут праходзіла лінія фронту і вяліся адны з самых бязлітасных баёў. Шмат мужных і самаахвярных герояў бачыла гэта зямля. На царкоўным двары пахаваны палкоўнік 14-го грузінскага палка Акакій Гаўрылавіч ад Хмізуры. Калі пачалася газавая атака, палкоўнік аддаў загад аб наступленні. Але салдаты не пачулі яго з-за процівагазаў. Хмізуры, незважаючы на смяротную небяспеку, зняў процівагаз і выкрыкнуў сваю апошнюю каманду. Салдаты пайшлі ў наступ. А да вечара гэтага ж дня адважны камандзір памёр. Сучасны надмагільны помнік усталяваны побач з царквой 9 мая 2008 года на сродкі грузінскай дыяспары.
Ёсць меркаванне, што тут знаходзіцца брацкая магіла салдат рускай арміі, якія загінулі пасля газавых атак падчас Першай сусветнай вайны. Шматлікія ўзгоркі каля царкоўных сцен нагадваюць старажытныя пахаванні. А наогул, зямля побач з царквой захоўвае шмат таямніц, якія яшчэ давядзецца разгадваць нашчадкам. Адна з такіх – знакі на каменнай агароджы царквы. Калісьці у гэтых мясцінах жыў выбітны мастак і настаўнік Павел Южык. Апантанны творца і сапраўдны патрыёт сваёй радзімы, ён любіў родную зямлю, яе людзей, любіў само жыццё і расказваў пра гэта сваім мастацтвам. Бог надзяліў Паўла талентам, тонкім пачуццём красы і дабрыні. Ва ўдзячнасць за гэты дар у царкве маюцца абразы, напісаныя мастаком. Былі часы, калі званы Міхневіцкай царквы маўчалі, але людзі сэрцам адчувалі пакліканне Божае і не пакідалі сваёй святыні. Бо тут наша гісторыя, тут нашы карані, тут напеўная родная мова, тут жывём мы.